Добрый день, меня зовут Андрей Казакевич, и это новый выпуск «Не просто гісторыі». Сёння паговорым пра такі своеасаблівы феномен беларускай гісторыі і культуры, як краёвая ідэя ці краёвы рух. Са мной у студыі вядомы беларускі гісторык Алесь Смаленчук. Вітаю. Краёвая ідэя, краёвы рух, сам феномен відавочна цікавы, хаця не так проста адказаць на пытанне чаму. Калі чытаеш тэксты таго, кого мы можем аднесці да заходнерусаў, гэта звычайна людзі, якія апелююць да імператара, да дзяржавы, то есть да нейкіх такіх структур, якім яны падпарадкаваны. Краёўцы крыху па-іншаму апісвалі сітуацыю і разумелі гэту сітуацыю. Конечно, там таксама быў свой так бы мовіць, папулізм, то есть свая гуля з публікай, але тым не менш яны выглядалі значна больш самастойна. То есть як некай такой групай, для якой унутраная свабода, ці свабода прынамсі самавыяўлення была значна больш важная, чым уласна палітычная праграма. Прынамсі складвалася такое ўражанне. Што вы думаеце на гэты конт? Все-таки ў чым асаблівасць краёўцаў, чым асаблівасць гэтай ідэі і якое месца можа быць і мусіць быць у гісторыі Беларусі? Калі параўноўваем з заходнерусізмам, то, конечно, в принципе, я згодны, што заходні русізм быў арыентаваны на Расію. То есть таксама, калі згадваць Каяловіча, то быў пэўны такі краёвы патрыятызм выразны. У Каяловіча, то есть 60-е, 70-е гады, заходні русізм уже в варыянце пачатку 20-го стагоддзя это зусім іншая рэч, это абсалютна такая, можна казаць, проста шавіністычная дактрына, якая вынішчала всіх тут апроч велікарусаў, апроч расійскай імперыі не бачыла нікога у гэтым так званым паўночна-заходнім краі. І тут можна сапраўды казаць, што краёўцы былі больш самастойнымі, таму што яны былі, канешне, связаны сваім паходжаннем, сваёй культурай, не паходжаннем, хутчэй культурай сваёй былі связаны з польскай і памяццю пра сваіх продкаў, тут у вялікай ступені, тут сувязь з польскімі традыцыямі была безумоўна. Але пры гэтым яны заўсёды арыентаваліся на беларуска-літоўскі край. Для іх гэта было важна. Нават калі сітуацыя, калі вельмі актыўна разгортваўся польскі нацыянальны рух, яны выразна ад яго дыстанцыраваліся і казалі, спрабавалі папросту захаваць цэльнасць гістарычнай Літвы і марылі на пачатку 20-го стагоддзя. Тут не было ідэі незалежнасці, была ідэя хутчэй нейкай аўтаноміі ў межах гэтага расійскага адміністратыўнага паўночна-заходняга краю, аўтаноміі разам з літоўцамі і Беларусь, Літва, і мясцовая польская супольнасць. То есть, безумоўна, тут быў такі момант самастойнасці. Хоць чым далей разгортваліся гэтыя падзеі, Першая сусветная вайна, 1918 год, тым больш выразны станавіліся польскія ўплывы. Але у чым, над чым базаваўся? Калі так сказаць увогуле, якія асноўныя ідэі былі характэрны для краёўцаў, прынамсі на першым этапе, напэўна, самым цікавым этапе, канец 19-го, пачатак 20-го стагоддзя, калі гэтыя, мара іх пра аднаўленне ВКЛ яшчэ не падавалася цалкам такой, нереальнай. Якія базавыя ідэі можна вылучыць? Хіба самае галоўнае гэта спроба выпрацаваць такую ідэалагічную альтэрнатыву мадэрным нацыянальным рухам. Бо нацыянальныя рухі літоўскі, в першую чаргу літоўскі. Літоўскі, польскі таксама разгортваецца на беларускіх літоўскіх землях, это ППС і польскі нацыянальны дэмакраты Рамана Дмоўскага. Беларускі нацыянальны рух трохі пазней, але таксама актыўна пачынае дзейнічаць. Гэта было ўсё ж такі так ці інакш. Нават калі дзеячы гэтых рухаў не афішыравалі нейкую ідэю незалежнасці, самастойнасці, для Беларусі нагу было, для беларусаў была дзіўна, вельмі позна прыйшла ідэя, але ўсё роўна гэта гістарычна Літва пачынала распадацца. Для краёўцаў было вельмі важна гэта захаваць, і фактычна іх ідэя атрымалася на такім палітычным разуменні нацыі. Яны часта прагаворвалі і пісалі ў сваіх артыкулах, што неважна, на якой мове ты размаўляеш. Гэта быў такі, хіба ў першую чаргу, адказ літоўцам. Літоўскі нацыянальны рух як этналінгвістычна нават рух развіваецца. І там літоўская мова вызначае ўсё.
твои адносіны да яе, і ведаеш ці не ведаеш. А тут неважна на якой мове, неважна якое твоё паходжанне. І тут можна казаць, што ў нейкім сэнсе краёвасць была вяртаннем, успамінам пра нацыю, народ палітычны Великого княства літоўскага, але да народа палітычнага належала толькі шляхта у тым княстве. А тут была ідэя яшчэ проста і ўсіх не паспрабаваць аб'яднаць вось на ўзроўні нашай прыналежнасці, на ўзроўні памяці пра Великое княства літоўскае і адначасна яшчэ дэмакратызаваць это паняцце народа нацыі. То есть не толькі там шляхта належыць да той нацыі, новай нацыі ліцвінаў, умоўна гаворачы, пра якую мы гаворым. Ты не важна паходжанне, не важна мова, не важна культурная традыцыя. Важна, што ты проста лічыш, што твая радзіма гэта гістарычная Літва, вось твои продкі адсюль, і ты патрыот гэтай зямлі. Такая трохі дзіўная спроба збудаваць у 20 стагоддзі нацыю на ўспамінах пра дзяржаву, якую не існавала. Ну, можа, не столькі ўспамінах, колькі традыцыі, таму што традыцыя ў пэўнай ступені захоўвалася, ну, прынамсі, культурная традыцыя, пэўная ідэнтычнасць, ну, прынамсі, калі мы возьмем 19 стагоддзя, все-таки дастаткова вялікая колькасць аўтараў спрабавала выпрацаваць менавіта такі вот гістарычны ліцвінскі наратыў, так, які быў агульны для ўсёй тэрыторыі Великое княства. Ну, прынамсі, там взяць Нарбута. Ну, так, традыцыя так, але памяць таксама была вельмі важнай, тому што я калісьці задумаўся, можа, вот напишу што-небудзь на этот конт, якія кніжкі чыталі краёўцы ў дзяцінстве. Для кожнага з нас это важное пытанне, вот, што мы чыталі этой кніжкі ў дзяцінстве, здаецца, такая рэч не вельмі сур'ёзная, насамрэч вельмі сур'ёзная, она оказывается. І я просто пачаў глядзець, цікавіцца публіцыстыкай і гістарычнымі працамі першай паловы 19 стагоддзя. Юзеф Крашеўскі, Владислав Кондратович, альбо Владислав Сорокомля, Ігнат Ходька, Адам Кіркор, Теодор Нарбут. Просто это был нейкі такі выбух цікавасці да Літвы, да мінулага Літвы гістарычнай. Не толькі, дарэчы, Літвы гістарычнай. Адам Юцевіч у гэтую Літву гістарычную вельмі выразна ўводзіць элемент Літвы этнаграфічнай. То есть тут просто вот такі велізарны выбух цікавасці, вельмі шмат прац. Выходзіць дзеннік віленскі, тэка віленская, Атэнеум, некалькі часопісаў, дзе дамінуе просто літаратура і гісторыя, две рэчы, якія там дамінуюць. Ну, але гэта як першая палова 19 стагоддзя, так? Першая палова і сярэдзіна 19 стагоддзя. А потым все гэта ў бібліятэках захоўвалася, бо ў тыя часы кніжка была каштоўнай рэчы. Я просто, думаючы пра тое, што чыталі, я зацікавіўся працай, дарэчы, гарадзенскай даследчыцы Лілі Ковкель, о кніжных зборах, о бібліятэках. Бібліятэка шляхты на Гарадзеншчыне, і там вельмі цікавыя рэчы ёсць. Ва ўсіх был Теодор Нарбут, ва ўсіх ляжаў, пры тым, што уже калі пачаў дзейнічаць у Вільні Яахім Лілевель, то уже пачалі так даволі крытычна ставіцца да многіх рэчаў Теодора Нарбута. Але Нарбут быў, Крашеўскі там быў. То есть там і гістарычная, і літаратура, і белетрыстыка, але вот эта гісторыя была адным з такіх момантаў вельмі важных. То есть начыталі гэту гісторыю. А гісторыя была перапоўнена, між іншым, вельмі моцным такім замілаваннем да Вільні, да Віленшчыны. Ну а Сорокомля яшчэ напісаў двухтомную працу, две кніжкі напісаў пра Мінск. То есть тут Литва гістарычна не абмяжоўвалася толькі вот этим. Сердцевина, конечно, краёвасці, это была Вільна, Віленшчына, але все гэта ішло трошечки далей. Ну, а якім чынам, уласна, краёўцы бачылі беларусаў і літоўцаў, беларускі і літоўскі нацыянальныя рухі? Што яны планавалі з імі рабіць у конце 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, калі ўзнікае новая палітычная сітуацыя? В конце 19-го цяжка сказаць, бо краёвасць загаварыла пра сябе ўжо на пачатку 20-го стагоддзя, калі этой перамены, связаны з першай расійскай рэвалюцыяй, адбыліся. Гэта была проба паразумення. У Вільні адбываюцца так названыя з'езды аўтанамістаў, у якіх удзельнічаюць мясцовыя палякі. Тут трэба адрозніваць, в прынцыпе, польскі рух, які ідзе з Варшавы, там і скародны так званы, і польскі рух, які тут развіваюцца, пераважна краёвы. Удзельнічаюць мясцовыя палякі, літоўцы, беларусы, прадстаўнікі жыдоўскіх арганізацый. І што цікава, тут звычайна даследчыкі вылучаюць две галоўныя плыні краёвага руху: ліберальна-дэмакратычную і кансерватыўную.
Але і кансерватары, умоўна гаворыш, якіх, ну, напрыклад, прадстаўляў Роман Скірмут, і лібералы Міхал Ромар, сены успрымалі нармальна, ставіліся і разумелі патрабаванні літоўскага і беларускага нацыянальнага руху. Можа, літоўскага не заўсёды, бо вось гэта вельмі жорсткае патрабаванне мовы, літоўская мова, гэта так адштурхоўвала, але на ўзроўні там палітычным, сацыяльна-палітычным паразуменні нейкія кантакты былі даволі шырокія з такой, ну, з дэмакратычнай плыню літоўскага руху, так скажем. Беларускі рух, он весь быў такі дэмакратычны, сацыялістычны, тут не было выбора, літоўскі быў вельмі багаты там на розныя кірункі. Тут не было абсалютна канфрантацыі. Што мяне зацікавіла, так зрабіла на мяне ўражанне, калі я потым думаў, вот, хто быў галоўным ворагам наогул краёўцы, каго яны бачылі як галоўнага ворага. І ў пэўны момант это нават не расійская імперыя, а польскія нацыянальныя дэмакраты. Ну, можа, расійская імперыя так не ваявалі публіцыстычна, бо это цэнзура і гэтак далей. А супраць партыі Рамана Дмоўскага гэта была канфрантацыя вельмі жорсткая. Ну так, прынамсі па публіцыстыцы таго часу гэта вельмі адчуваецца. Асноўны, можа, нават не вораг, але прынамсі апанент, да? Ну так, чалавек, з кім вялася дыскусія. Да, ідэалагічны палітычны праціўнік, адзін з галоўных. Адным словом, ідэя заключалася ў тым, каб все-таки аднавіць ВКЛ, Вялікае княства Літоўскае, у нейкай форме. І заснавана это было вот, ну, на такім романтызме, створаным у 19 стагоддзі, атрымліваецца, так? Ну да, тут нават не пра княства ідзе гаворка, бо так не прагаварылася, якая будзе там палітычны лад, рэжым. Гаворка ішла проста пра, што ёсць гістарычная Літва, прыблізна ачерчаныя межы. Тут уже Русь не існавала, то есть Русь, як Украіна, уже адышла там да пасля Люблінскай уніі. І вось што трэба захаваць адзінства гэтых земель. Гэтыя землі павінны быць разам. І тут, канешне, вельмі важна было тое, што вот наогул та ідэя нараджаецца ў сяроддзі так званых палякаў літоўскіх. То есть это былі палякі, ну, якіх продкі былі заўсёды жылі на гэтай зямле. Гэта тут можна казаць пра працэсы паланізацыі альбо самапаланізацыі там 17-18 стагоддзяў. Ну проста гэта была іх радзіма. І разгортванне асабліва літоўскага руху, там пачынаецца так званы канфлікт млада літвінаў і стара літвінаў. Яны проста адчулі, што вось гэта прадстаўнікі літоўскага нацыянальнага руху іх проста выкідваюць, выштурхоўваюць іх з гэтай гісторыі, з палітычнага, з грамадскага жыцця наогул. Для іх няма месца. І краёвасць была спробай вот как-то просто нешта супрацьпаставіць і зразумець самі, дзе мы, што мы і што нам трэба рабіць, каб застацца на гэтай зямлі, бо гэта наша радзіма. Нам не трэба ехаць у Варшаву там ці кудысьці ў лодзь якую там. Не, гэта наша радзіма, мы хочам тут жыць і хочам прадстаўляць яе інтарэсы. Як яны бачылі вось эту палітычную арганізацыю зямлі? Ну, в тых дактрынах ідэалагічных публіцыстыцы да гэтага не даходзіла. Толькі, можа, вось больш канкрэтна пачалі размаўляць, калі ўжо ішла Першая сусветная вайна, калі пачалася нямецкая акупацыя, паловы, ну, прыблізна, то есть это быў канец лета 1915 года, нямецкі наступ, і акупавалі нямецкія войскі даволі значную тэрыторыю. І вось тады з'яўляецца такія дакументы, як канфедэрацыя, з'яўляецца адозвы канфедэрацыі Великого княства Літоўскага, Рады канфедэрацыі. Вот. Падобна, што аднім з галоўных ініцыятараў быў Іван Луцкевіч. І тут трэба, можа, яшчэ сказаць, што в прынцыпе, вот весь час контакты паміж прадстаўнікамі розных нацыянальных рухаў былі. Між іншым, яны былі ў выглядзе, то есть адбываліся ў масонскіх ложах. З 1911 года адраджаецца масонства, масонерыя на тэрыторыі Беларусі і Літвы. Там хіба на пачатку стагоддзя было 7 ці 8 лож, я ўжо не памятаю. Ну, в асноўным 4 ложы былі ў Вільні, і там адным з галоўных такіх, ну, майстроў, вялікіх майстроў быў фактычна Міхал Ромар, адзін з галоўных прадстаўнікоў краёвай ідэі. І там былі літоўцы, і палякі, і беларусы, і прадстаўнікі там габрэйскіх арганізацый. Все яны былі разам. Нямецкі наступ, он трохі гэта ўсё парушыў гэта адзінства, бо частка папросту эвакуіравалася, выехала з Вільні, але частка засталася. Дарэчы, браты Луцкевіч таксама былі ў масонскай ложы Еднасць, а потым масонская ложа Беларусь.
І вось тады паўстала гэта ідэя, і ў снежні 1915 года першы раз яны абвясцілі ідэю стварэння пэўнай, зноў жа там не прагаваралася палітычны лад, які будзе. Хутчэй гаворка ішла пра нейкае разуменне хіба рэспублікі. Але гэта была ўжо ідэя папросту існавання самастойнага незалежнага. У лютым 16 года паўторна была такая абвестка. Гэта доўга не пратрымалася, бо тут такія цэнтрабежныя тэндэнцыі, гаворучы пра розныя нацыянальныя рухі, былі больш моцнымі. Неяк уже выразна літоўцы арыентаваліся на сваю дзяржаву у межах этнаграфічных, але са сталіцай Вільні. Іх было прынцыпова важна, падкрэслівалі гэта. Там яшчэ не толькі Вільня, але і многія сучасныя беларускія землі включаліся. Прылеглыя, так званыя прылеглыя тэрыторыі. Ашмянскі край, Гародня, Ліда. То есть Віленшчына вельмі шырокім такім разуменнем гэта было. Тут яшчэ трэба сказаць, што немцам не падабалася пэўнае адзінства гэтых усіх народаў, і немцы яшчэ самі рабілі ўсё, каб проста былі такія розныя сваркі былі там. То не падтрымаюць літоўцам у пік палякам, то наадварот, то там пачынаюць падтрымліваць беларусаў. Беларусы ладзяць сваю віленскую беларускую канферэнцыю, якую апошнюю хвіліну, я шукаў пра гэта матэрыялы, я бачу, як яна рыхтуецца. А потым адбываецца канферэнцыя, і ў газетах ніводнай згадкі. Немцы забаранілі наогул згадваць пра рашэнне гэтай віленскай беларускай канферэнцыі. Там толькі ў нейкіх там ад чарнавіках, які пісаў Антон Луцкевіч, там нешта захавалася. Потым уже пазней інфармацыя з'явілася, калі была магчыма, што там і як. Была такая нямецкая падтрымка ўсіх гэтых падзяліць там і пасварыць паміж сабой. То есть эта ідэя, наогул тут можа нават справа не ў нямецкай палітыцы. Калі стала відавочна магчымасць стварэння незалежнай дзяржавы, літоўскай, польскай, беларусы пазней вось да гэтага даходзілі і не былі такімі упэўненымі ў сваёй асобнай незалежнасці, то проста гэта ідэя краёвасці пачала цярпець крах. Сама ідэя, яна была такая, сучасная, ці, скажем так, нацыянальная, ці транснацыянальная, то есть яна прадугледжвала нейкую супольнасць, якая відавочна канфліктавала з масавымі папулярнымі нацыянальнымі рухамі ў рэгіёне. І вось гэтыя палітычныя працэсы, спачатку Першая сусветная вайна, потым грамадзянская вайна, потым войны за незалежнасць, якія пачынаюць розныя народы, некую аснову для гэтага ўсяго разбурылі. Але палітычная актыўнасць краёўцаў на гэтым не скончылася. І мы ведаем, што частка з іх удзельнічала ў літоўскім нацыянальным руху. Ці нават калі не пра рух, то прынамсі у дзяржавабудаўніцтве Літвы краёўцы прымалі ўдзел, частка з іх уключылася ў будову польскай дзяржавы. А вось што тычыцца беларускага нацыянальнага руху, спробаў стварыць беларускую дзяржаўнасць, якая тут роля была краёўцаў? Тут я б сказал так, што тут не было такога. То есть, частка, канешне, краёўцаў. Калі казаць пра ідэолагаў, тут я не думаю, што была такая катэгарычная адмова ўжо самой краёвай ідэі, датычная Міхала Румера, который там актыўна ўдзельнічае ў літоўскім нацыянальным будаўніцтве, там і стварае канстытуцыю амаль што Літвы міжваеннай. У яго хутчэй ён как-то так спадзяваўся, што гэта Літва, пачынаючы з Літвы, можна гэту краёвую ідэю вярнуць. І тое ж самае думаю часам пра Рамана Скірмунта. Раман Скірмунт кантактаваў з беларускім рухам яшчэ да Першай сусветнай вайны. Ён і Вайніловіч сустракаліся з братамі Луцкевічамі, з Вацлавам Ластовскім. Былі кантакты, не былі такія кантакты шчыльныя, але такія эпізадычныя кантакты былі. Вядома, што давалі грошы там на нашу ніву і на пэўныя культурніцкія праекты. Ніколі не падтрымлівалі палітычныя праекты, бо ад сацыялізму былі вельмі далёкія яны. Але кантакты гэтыя былі. Раман Скірмунт — это вельмі такая яскравы прыклад, як краёвец удзельнічае беларускім руху. Я б сказаў, гэты прыклад варты увагі асаблівай, таму што буйны землеўладальнік, чалавек, які меў палітычную вагу і аўтарытэт і вопыт палітычны, бо быў яшчэ дэпутатам першай дзяржаўнай думы, быў у дзяржаўнай радзе расійскай імперыі. Падчас Першай сусветнай вайны, калі ён далучаецца да беларускага нацыянальнага руху,
ён займаў у Менску даволі значную пасаду. Ён адказваў за забеспячэнне харчаваннем всей міншчыны, неакупаванай часткі. І гэта была сур'ёзная вельмі праца, то есть, ну, ад яго залежала шмат што там. Там фактычна была две арганізацыі, ён был у тых двух арганізацыях і вырашаў многія праблемы, якія амаль што былі невырашальныя ў тыя часы. Вось. А в 1916 год в Мінску існуе толькі адна беларуская арганізацыя, таварыства дапамогі ахвярам вайны, маленечкая арганізацыя, якая ўвесь час мае праблемы з фінансаваннем. Бо калі расійскія ўлады фінансавалі розныя дабрачынныя арганізацыі дапамогі ахвярам вайны, там, бежанцам, то звычайна яны арыентаваліся на нацыянальную прыкмету. Вельмі шмат грошай атрымлівалі польскія арганізацыі, трохі літоўскія. А беларусаў уже Расія не прызнавала за нацыю. І тут часам нешта там дадуць, але часцей папросту ігнаравалі абсалютна. То есть, ну, звяртайцеся там да нейкіх расійскіх арганізацый, там, калікі ідзіце да палякаў. Арганізацыя была мала прыкметная, трэба сказаць, але вот у канцы 16 года Роман Скірмант уваходзіць у склад гэтага беларускага таварыства дапамогі ахвярам вайны і ўзначальвае яго, ператварае яго беларускі нацыянальны камітэт, які на чале якога становіцца. Это вельмі такая цікавая рэч, і я часам думаў, чаму такі выбар, таму што выбар абсалютна такі, ну, нелагічны. Выбар, ну, і яго стрэечны брат у гэты час становіцца, ну, амаль што ўжо міністрам будучай Польшы, ці прадстаўляе польскі нацыянальны камітэт у Ватыкане і Рыме, Канстанцін Скірмант. Канстанцыя Скірмант, стрэечная сястра, ўвесь час арыентуецца там на Літву этнаграфічную. Перапісваецца з Басанавічусам. Там. Большасць тых скірмунтаў рознага ўзроўня, гэта ўсё ж такі арыентацыя на Польшу, якая адраджаецца. Роман Скірмант выбірае такі кірунак. Чаму гэта зрабіў? Ну, тут хіба до конца на этот адказ такі, ніхто не адкажа тут до конца, але я думаю, што адыгралі ролю ранейшыя кантакты. Это адно, а другое, што Скірмант, ён все ж такі, думаю, ну, арыентаваўся і ацэньваў беларускі рух дастаткова аб'ектыўна і разумеў, між іншым, што якраз у беларускім руху найменш такога вось радыкальнага нацыяналізму. Ён бачыў тут магчымасць, вось на чале беларусаў калі стаць, то можа паспрабаваць краёвую ідэю неяк вярнуць. Таму што, ну, прыгадваючы тыя падзеі, мы ж ведаем, што беларусы фактычна пайшлі на незалежнасць калі? Толькі ў 18 годзе, калі ўжо Германія прызнала незалежнасць Літвы. Да гэтага часу веш спрабавалі разам з літоўцамі, прапановвалі нейкія кантакты. Нават Скірмант, калі ўжо быў беларускі нацыянальны камітэт і ехаў у Петербург весці размову пра аўтаномію Беларусі, ён спачатку ў Петербургу сустракаўся з літоўскім, там была літоўскае нацыянальнае таварыства нейкае. Ён з імі сустракаўся, і зноў была размова пра тое, як бы нам вось разам. Літоўцы разам не хацелі. Вось для яго, мне так падаецца, што для яго беларускі рух это была вот, ну і потым ён все ж таки з Палесся, то і як заўважылі вот тых, хто слухаў яго на мітынгах, што он умее гаварыць па-беларуску, он толькі з такім палескім акцэнтам гаворыць. Але па-беларуску он можа казаць, там залічваецца ему беларуская мова. Часам, думаю, можа яшчэ і таму далучыўся, што беларускі рух найбольш патрабаваў нейкай дапамогі. Бо і літоўцы, і палякі мелі нейкіх такіх спонсараў, там не было праблемы фінансавай, тут как раз былі праблемы ва ўсім. Было, ну і самае галоўнае, не было ніякага палітычнага вопыта. І таму ён далучыўся, таму стварыў свой беларускі нацыянальны камітэт, ну хоць, скажем, так не афішыруе літаратуры, но я калі эту гісторыю так грунтоўна, здаецца, даследую гісторыю гэтага беларускага таварыства дапамогі вайны, то з ахвярам вайны зразумеў, што фактычна гэта быў уже беларускі нацыянальны камітэт. Яны правялі тады з'езд беларускіх партый арганізацый 25 сакавіка 1917 года і стварылі ўжо іншы беларускі нацыянальны камітэт, дзе в аснову склалі сацыялісты з беларускай сацыялістычнай грамады, якія пагадзіліся, што кіраваць будзе Скірмант. Это было вельмі дзіўнае спалучэнне, але яно варта ўвагі, таму што у беларускім нацыянальным руху вельмі рэдка бывалі такія эпізоды адзінства розных палітычных арыентацый. Вот тут было гэта адзінства. Яно пратрымалася прыблізна месяц, на жаль. Ці можна сказаць, што ён прыняў беларускую ідэнтычнасць? Ці ёсць нейкія загадкі ці прыкметы таго, што як адзін з лідараў фактычна беларускага нацыянальнага руху, прынамсі
у гэты перыяд ён пачаў сябе адчуваць беларусам. Ну, это складанае пытанне. Ведаеце, тут то, што ён быў беларускім палітыкам і думаў пра Беларусь, і за Беларусь выступаў, это, безумоўна, тут няма ніякіх сумненняў. Наконт ідэнтычнасці, ну, хутчэй, ён был, сапраўды быў такім краёўцам. Был тутэйшым, ну, у сэнсе не вясковым сэнсе, у сэнсе іншым. Грамадзянінам был Великого княства Літоўскага ці гістарычна Літвы. І для яго потым, калі ўсё гэта не атрымалася, ён уже жыве ў Польшы міжваеннай, ён уступае як польскі палітык. Пераход такі адбыўся, пераход у 19-20 годзе. Даволі рэзкі пераход адбыўся. А так ён просто такая была, ведаеце, я думаю, так можна казаць, такая ліцвінская ідэнтыфікацыя, якая дапускала, што ты можаш быць беларусам ці беларускім палітыкам, можаш і літоўскім быць там, і польскім можаш быць. Тут няма вот вялікай паміж гэтымі розніцы. Это яшчэ, ну, такая свядомасць Ну, так, да эпохі там сучаснага нацыяналізму. Ну, ці прынамсі, я памятаю, яны апелявалі да вобраза Швейцарыі, у якой ёсць розныя кантоны, розныя мовы, але пры гэтым можна мець агульную палітычную ідэнтычнасць і агульную дзяржаву. Так, в некаторых, да, працах было так просто параўнанне са Швейцаріяй і вот імкненне менавіта да гэтага. Здаецца, там нават ідэя і пра кантоны была. Была і кантанальная, пэўная. Там, здаецца, это уже не ад краёўцаў шло, ад кагосьці іншага. Ну, можа быць, да. Але памятаю, што ў публіцыстыцы гэтага перыяду часам такая адсылка, такая рэферэнцыя, яна сустракалася, як такая магчымая мадэль для нашага краю. Былі краёўцы, якія далучыліся да беларускага нацыянальнага руху, былі тыя, якія яго падтрымлівалі, але ўвогуле ці можна казаць пра тое, што у краёўцаў былі нейкія поспехі, ну, палітычныя, перш за ўсё. Возьмем канец 19-го, сярэдзіну 20-го стагоддзя, ну, да 39-го года, калі, в прынцыпе, як феномен краёвасць, ну, знік фізічна проста, да, на нашых землях. Ці можна казаць пра дасягненні? Палітычна цяжка казаць, но я б сказал, галоўнае дасягненне, то, што в сітуацыі, калі вот это нацыянальныя, мадэрныя нацыянальныя рухі разгортваліся, это заўсёды суправаджаецца канфліктамі нацыянальнымі. Іх пазіцыя, это была пазіцыя вельмі талерантная. То есть я могу сказаць, што іх галоўны поспех, што яны ўмацоўвалі талеранцыю. Мацоўвалі, пашыралі талеранцыю паміж рознымі нацыянальнымі рухамі, спрыялі міжнацыянальным кантактам паміж элітай гэтых розных рухаў. Это хіба самае галоўнае. То есть яны імкнуліся да такога нейкага, да такой цэльнасці калісьці, і гэтага, то есть захавання той гістарычнай Літвы ў нейкіх там межах не атрымалася, але на ўзроўні ідэалогіі, ідэяў іх дзейнасць была лишь вельмі важнай у тыя часы. Тут яшчэ трэба сказаць, што і ў міжваенны час, вот мы гаворым пра прыклад Скірмонта, які быў беларускім палітыкам, адышоў. Міхал Ромар быў краёўцам, там потым літоўскім палітыкам, на яго вельмі спадзяваліся палякі Віленшчыны ў 40-м годзе. У 39-м годзе, калі, ведаем, Сталін там падпісаў дамову з Літвой, і Вільню перадалі Літвы, і пачалася даволі жорсткая літванізацыя. Літванізацыя горада і Віленшчыны, і палякі адчулі сябе, вот, мясцовае польскае насельніцтва, інтэлігенцыя адчулі, што іх прыціскаюць. Ну і Ромер там ствараў такія пляцоўкі для дыалогу. Была арганізацыя, не памятаю, як яна называецца, дзе маглі абмяркоўваць і літоўскія, і польскія палітыкі, дзеліцца гэтымі думкамі. І тады вот мясцовая польская супольнасць вельмі актыўна пачала краёвую ідэю адраджаць. Толькі што гэта было трохі позна ўжо. Вось. Але ў міжваенны час вельмі цікавы чалавек і вельмі цікавы феномен. Это, конечно, Пшэглюнд Віленскі, Людвік Абрамовіч. Так. Фактычна адзін з той эліты краёўцаў да ваенных, да рэвалюцыйных, які цалкам захаваў вот прыхільнасць да краёвай ідэі і выдавал свой Пшэглюнд Віленскі, выдавал яго до 1938 года. Амаль за свае сродкі, там весь час была цэнзура, там забаранялі нейкія нумары. І адстойваў, зноў жа адстойваў, ну, краёвую ідэю цяжка было адстойваць. Але ён змагаўся проста з палітыкай польскіх уладаў. Ён даваў магчымасць выступаць на старонках сваёй газеты, выступаць па-польску, каб чытала польская, чытачы чыталі, беларусам, літоўцам, прадстаўнікам там габрэйскай супольнасці. І тут вельмі важны яшчэ аспект, мне здаецца, пра які варта сказаць.
Справа не толькі тым, што краёўцы дапамагалі, напрыклад, беларускаму руху, справа тым, што проста беларускія дзеячы ўдзельнічалі ў краёвасці таксама. Я казаў пра гэта масонскія ложы, але апроч таго мы ведаем, што вось браты Луцкевічы у 1912-14 годзе, апрача працы ў нашай ніве, яны яшчэ выдаюць кур'ер краёвы на польскай мове і вечернюю газету на расійскай мове. І якія выходзяць як такія краёвыя выданні. Там ідэя краёвая прысутнічае. Ну, апроч краёвай ідэі, там яшчэ вельмі такая добрая агітацыя за беларускі, за беларускую культуру, за беларускі рух. То есть беларусы выкарысталі эту, ну, прынамсі, форму краёвай ідэі. І, можа, і сродкі, таму што сваіх не было, а тут вот все разам то нешта там знойдуцца грошы, каб і краёвую ідэю пашыраць, і той жа час вось мацаваць пазіцыі беларускія. Тут такі трохі прагматычны быў падаход да гэтага. Але яны гэта вельмі актыўна карысталіся гэтым. Ну і тут трэба сказаць, што я спачатку, калі з кур'ерам краёвым працаваў і з вечерняй газеты, не мог зразумець, хто наогул это выдае. Бо там наогул там ці псеўданімы, ці крыптанімы, там, ну, папросту, бо там уже в архівах знайшоў згадкі пра то, што браты Луцкевіч, то есть такая была, як я назвал, віленскі маскарад быў папросту. А яны выдавалі сябе за польскіх дэмакратаў в адной газеце краёвай арыентацыі, у вечерняй газеце выдавалі себе за расійскіх дэмакратаў, там, якіх наогул у Вільні ніколі не было, хіба папросту не было ніколі. Ось, то есть, і на розных мовах таксама гэта ідэя краёвая. Як это вот беларускія дзеячы, да яшчэ якія? З каго пачынаецца адраджэнне, дзе тут беларуская мова павінна быць заўсёды і дамінаваць. Яны пішуць па-расійску, пішуць па-польску, пад псеўданімамі. І вот за сваё змагаюцца на розных мовах. Тут для беларусаў якраз, можа, і таксама на гэта Роман Скірман звярнуў увагу, што вось такі фактар этнічны не быў такім важным. Но не мог быць да канца важным, таму што мы ведаем, што все спробы нашай нівы вот, рабіць адраджэнне, разгортаць адраджэнне па канонах там літоўскіх ці польскіх. Ну, не працавалі проста. Не працавалі, да, беларуская вёска, это часта, з Алесем Краўцевічам мы часта пра это размаўляем. Ён трохі асуджае шляхту, якая здрадзіла, значит, беларушчыне, там, паланізавалася. І гаворыць, што сяляне аснову ўсяго. Ну, але тут цікава рэч, да сяляне захавалі беларускую мову. Але ж для іх эта мова абсалютна не была нейкай каштоўнасцю. Яны не страцілі толькі таму, што не мелі магчымасці яе страціць тую. Нікога не цікавіла паланізацыя беларускай вёскі. Не мелі магчымасці вывучыць нейкую іншую. Так, а тая шляхта, якая па-польску, ну тая шляхта, ну, змагаецца за паўстанне, студзенскім паўстанне змагаецца, яшчэ іншае месца змагаецца. Тут фактор мовы не быў для іх такі вось. Ну, я думаю, асноўная праблема для беларускага руху была тое, што была недастаткова вялікая колькасць адукаваных людзей. Тыя, хто маглі б чытаць, прынамсі, тую ж самую нашу ніву. А іншымі механізмамі, ну, як, праз якія каналы яшчэ данесці нейкія думкі, калі проста чытаючай аўдыторыі беларускай вёскі было занадта мала, і, адпаведна, цяжка было мабілізаваць людзей на нейкую палітычную дзейнасць. Спачатку, напэўна, да, Другой сусветнай вайны фактычна краёвасць зазнае ці крызіс, можна сказаць, ці знішчэнне нават, да, на нашых землях. Вот у 1939 годзе, калі прыходзяць савецкія войскі, усталёўваецца савецкая ўлада, як вядома, Роман Скірман быў забіты. У гэтым годзе якраз 85 год з моманту яго забойства. Да 40-го года, напэўна, яшчэ на Вільнічыне была актыўнасць краёўцаў, ну, як вы правильно сказали. Была ж вельмі цікавая акадэмія памяці Людвіка Абрамовіча была ў 40-м годзе. З вельмі цікавымі выступамі. Ну, такая вот уже бурбалка, да, якая вот просто яшчэ вот неяк трымалася, да, уже маючы гарызонт свайго існавання ў месяцах, а не гадах нават, так. Потым Літва далучаецца да Савецкага Саюза, потым пачынаецца... Далучылі хутчэй, чым далучаецца. Ну, конечно, да, і акупуюць па вялікаму рахунку, да, потым анексуюць Саветы, потым пачынаецца нямецкае ўварванне, ну і уже пасля Другой сусветнай вайны казаць пра тое, што краёвасць, краёвая ідэя хоць нейкай форме існуе на нашых землях,
немагчыма. Але все-таки мы бачым прыкметы яе адраджэння, ці прынамсі з'яўлення зноў, да, у публічнай прасторы у 90-е гады, пасля таго, як Беларусь, Літва сталі незалежнымі. Тут з чым гэта звязана? Якое все-таки значэнне для нас мае гэты феномен, і ў чым ягоная прыцягальнасць, ну, прынамсі, інтэлектуальная прыцягальнасць? Я не думаю, што, конечно, нехта сур'ёзна ставіцца да іх палітычных ідэяў уже зараз, да? Таму што, конечно, зусім па-іншаму былі сфармаваны нацыі, але пэўныя інтэлектуальныя канструкцыі, да? ці пэўныя думкі, яны, ну, як падаецца, застаюцца цікавымі, прынамсі цікавымі, да? Не будзем казаць, што уплывовымі. І вот чаму? Як частка гэтага пытання, якое месца мусіць заняць краёвая ідэя вось у сучасным разуменні беларускай гісторыі? Я толькі, можа, пачну з таго, што я не лічу, што она знікла цалкам. Вот тут вядомая канцэпцыя Украіна, Літва, Беларусь, так званы УЛБ, Ежы Гедройца і Юліуша Мірашэвскага, звязаная з парижскай культурай. Але, прынамсі, на нашых землях, я сказаў, да? Ну, трохі нажыла в эміграцыі, польская нажыла гэта ідэя, то есть у розных там іншых трохі варыянтах. Ну, можа, і ў беларускім руху можна знайсці яе там асобныя фрагменты, элементы у некаторых аўтараў, але, конечно, вот уже на нашых землях для яе развіцця і існавання, ну, не было умоваў. Просто фізічна тых людзей, носьбітаў гэтай ідэі, альбо знішчылі, альбо яны сапраўды былі вымушаны проста выехаць за межы. Наогул, вот, як я выйшаў на гэтую праблему краёвай ідэі, пачаў даследаваць. Я пісаў дысертацыю кандыдацкую пра польскі рух на беларускіх землях падчас першай расійскай рэвалюцыі. Вось, і прачытаў кніжку Яна Юркевіча, польскі даследчык з Познані, які раней бараніў дысертацыю, там палітычная думка, польская палітычная думка, і ён там вось згадаў гэты феномен. І мне гэта вельмі зацікавіла, я пачаў так больш грунтоўна, глыбока гэта глядзець суадносіны з Беларусю. Я зараз думаю пра тое, што вось адзін з першых, хто гэта прыгадаў, ну, чыста гістарычна прыгадаў. То есть это толькі была гістарычная праца, також она так і не выйшла як нейкая сапраўдная манаграфія. Там было такое нейкае дзіўнае выданне вось пад абарону дысертацыі, польскі даследчык. А вот той, што пагаворыце пра цікавасць да краёвай ідэі, яна хутчэй звязана з Беларусю, з Літвой. Потым паўстала, ну, я б сказал, цэлая школа даследавання краёвай ідэі ў інстытуце гісторыі Літвы, Римонтас Мікнес, Даріус Сталюнас, там і іншыя. І сёння гэта працягваецца, звязана з асобай Міхала Рэмэра, важнага для літоўскай гісторыі, але важнага вельмі для краёвасці, для краёвай дактрыны. Ну і в Беларусі таксама. Тут я там трохі пішу, там і былі іншыя працы, я ведаю, што і вы таксама маеце дачыненне непасрэдна. І Андрэй Унучык там, то есть можна тут набраць групу аўтараў, якія даследчыкі, якія гэтым цікавяцца і цікавіліся. Мне здаецца, сёння цікавасць у Польшы звязана з тым, што гэтым цікавяцца літоўцы і беларусы. А так, а чаму цікавяцца беларусы? Для мяне гэта найбольш важнае пытанне. Ну, хаця я яшчэ узгадаў, што і Бардаха можна было назваць, да? І, здаецца, ён яшчэ пісаў, ну, да незалежнасці, да, Беларусі і Літвы, пра гэты феномен, ну, прынамсі, узгадваў яго, да, як такі важны. Ён пісаў пра феномен, ідэалагічны феномен наогул палякаў літоўскіх, і тут закранаў, конечно, краёвую ідэю, якая з гэтым была звязана. Так, і ўплывы Бардаха, дарэчы, на беларускую гістарыяграфію, они такія, ну, вот адна, людзей, якія займаліся гэтай праблематыкай, даволі моцныя былі ў тыя часы. Чаму літоўцы і беларусы, чаму беларусы? Ну, мне здаецца, што, можа, таксама ёсць нейкія традыцыі, ось. Прынамсі, ну, чаму ў 1917-18 годзе так актыўна беларусы шукалі паразумення з літоўцамі. Літоўскі рух, і сама Літва невялікая, можа, краіна, але літоўскі рух вельмі моцны, мае масавую падтрымку. І была надзея, што проста, можа, разам літоўцы выцягнуць і нас. Вот это пошук саюзнікаў, моцнага ўплывовага саюзніка. Таму што, ну, я ўжо казаў, што спроба дзейнічаць па канонах Літвы і Польшы, ну, на нашу ніву, калі уважліва чытаеш, то бачыш, якое расчараванне. Там Ластоўскі піша пра тое, што ну што мы за людзі? Вот тут чэхі, яны будуюць храм,
касцёл Віта, іх агульнанацыянальны праект, іх все яднае. А што нас яднае? Калі мы загаворым все па-беларуску і іншыя справы. То есть, ну, там можна і паэзію беларускую загадаць, і Богдановича, біць у сэрцы, іх біць мячамі, каго біць? Ну, пра беларусаў гэта гаворка ідзе. Это весь час пачуццё, што вот не хапае нам унутранага саюзніка. Трэба шукаць саюзніка, я так думаю. У літоўцаў іншыя, конечно, тут моманты. Думаю, тут літоўцы так не былі зацікаўлены, нават наогул не хацелі саюза з Беларусью. Ну, не зусім, напэўна, так. Прынамсі, у іхніх максімальных версіях адбудовы дзяржавы, да, на пачатку 19 стагоддзя у межы гэтай дзяржавы ўключалася дастаткова вялікая група земляў, населеных беларусамі. Таму яны былі, ну, прынамсі, з гэтага пункту гледжання мусілі шукаць нейкія кантакты, да, з беларускімі арганізацыямі, ну, міністэрства беларускіх спраў. Ну, там, прынамсі, нефармальна, да. Недоўгі час, але трохі было. Было і беларускія фармаванні былі ў літоўскім войску. То есть, ну, калі там, я зараз не могу сказаць, колькі там, ну, але сотні тысяч, да, беларусаў, напэўна, на іх тэрыторыях мусілі пражываць, то так ці інакш трэба было іх неяк, ну, ангажаваць, да, у гэты дзяржаватворчы працэс. Уже тады, калі гісторыя пайшла па-іншаму, і калі все гэтыя землі адышлі Польшы, то, ну, палітычная актуальнасць такого кшталту кантакты, палітычная актуальнасць знікла. Але, конечно, у гэты кароткі перыяд, да, калі яшчэ меркавалася, там можна ж згадаць, што і Беласток мусіў быць літоўскім. Да, не толькі там яшчэ Гародня, Ліда, там Ашмянскі край і Літва, літоўцы ў гэтай дзяржаве, ну, калі б ўсё атрымалася ў іх, да, былі б, конечно, большасцю, але не такой уже пераважнай большасцю. Былі б цэлыя рэгіёны, дзе проста б дамінавалі, ну, вот, чыста дэмаграфічна беларусы. І ў гэты перыяд, ну, прынамсі, наколькі як бы я бачу гэту сітуацыю, былі вялікія, ну, быў інтарэс чыста палітычны, да, мець нейкія сувязі, кантакты, працу з... Супраць Польшы была сяброўства на пачатку 20-х гадоў. Ну, і супраць палякаў, але, ну, і в прынцыпе, да, ну, вот калі там усталявалася б літоўская ўлада, ну, што тут трэба было прабіць з гэтымі людзьмі. І, конечно, думка разгортвалася такім чынам, што трэба падтрымліваць беларускі рух, таму што каб там не было толькі палякі, а вот былі яшчэ беларусы-палякі, на гэтым раздзеле заўсёды можна было б не гуляць. Ну, але сапраўды, да, уже пасля 20-го года... 23-й год, калі Ліга народаў прызнала, што Вільня польская, то спыняецца гэта ўсё. Так, таму што, да, яшчэ ж былі спробы арганізацыі партызанскага руху, там, да, супраць палякаў, фінансаванне і так далей, да, недзе з 23-го года, ўсё гэта, конечно, уже Я яшчэ згорчаецца. пра літоўца, пра Літву думаю, чаму там цікавасць такая ёсць, яна не знікае, цікавасць сёння. Не толькі справа Михаила Ромеры, который такая важная постать для межвоенной Литвы. Просто сённяшние даследчики, это, ну, 90-е годы, то есть уже Республика Литва незалежная, это спроба, здаецца, за гэтым стаяла ўбачыць нейкую альтэрнатыву вось таму класічнаму літоўскаму нацыянальнаму руху, які з 19 стагоддзя развіваецца, дамінуе. Вот нават былі такія, вот, ну, то есть я казаў пра гэты канфлікт млада Літвінаў і стара Літвінаў. Стара Літвіна, то есть паланізаваная, ці самапаланізаваная гэта шляхта, вот гэтыя скірманты. Калі вы пераходзіце на літоўскую мову, вы з намі. Калі не пераходзіце, то вон. З этой Літвы, вы не грамадзяне Літвы. Просто ў нейкі момант, здаецца, я веду сваіх калег, якім займаюцца, задумаліся, ці вот наколькі гэта все было апраўдана палітычна. Можа, не трэба было адмаўляцца ад такога саюзніка. І можа, Літва па-іншаму выглядала. То есть это размова фактычна пра нейкія альтэрнатывы будаўніцтва літоўскай дзяржаўнасці тады і можа сёння. То есть, ну, сёння, не сёння, сёння тут вайна над усім дамінуе, канешне, і ўсё. Але гэта проста размова пра тое, якая павінна быць Літва, якой яна магла быць, ці магла быць іншая яна, і размова, якой яна павінна быць. І мне здаецца, вот за гэта яны пацягнулі, і это вельмі важны такі аспект. Для іх, таму што это выходзіць за рамкі толькі гістарычнай навукі, это яшчэ выходзіць проста ў сферу ўжо палітычнай пэўнай ідэалогіі. І пра гэта ідзе размова. Ну, вот пра беларусаў, калі для літоўцаў зразумела, чым была цікавасць, а для беларусаў чым? Ну, для мяне асабліва цікава тым, што вот, адходзім ад нейкіх такіх краёў, дазваляе адысці ад пэўных
На такіх вельмі жорсткіх канонаў разумення беларускага нацыянальнага руху, закладзеных Антонам Луцкевічам пераважна. Та ён там всё вызначаў, ён яшчэ спісаў, як і што там. І там как-то няма выбару, тут выбар быў. Тут відавочна, беларуская думка, і беларусы шукаюць розныя варыянты будаўніцтва сваёй Беларусі. Чыста нацыянальна-этнічны, там, ну, моўны, там, то есть наша не такія этнічна-культурна, можна казаць. Звязана з краёвасцю, звязана там з хрысціянска-дэмакратычнай ідэалогіяй газета «Беларусь». Тут ёсць розныя варыянты. І то есть это пры тым, што масавага руху беларусы не мелі, а як эта вот думка беларусаў шукала розныя шляхі, дзе, на чым будаваць сваё. І краёвасць, той, што вяртаецца сёння краёвасць, таксама это ў нейкім сэнсе, мне здаецца, спроба проста ну, зразумець сённяшнюю беларускую дзяржаўнасць, як яе будаваць. Я памятаю а ў чым? Просто, ну, скажімо, для мяне асабіста, напэўна, найбольшая цікавасць краёвая ідэя уяўляе тым, што гэта такая, ну, дастаткова арыгінальная рэфлексія вот над Беларусю, да? Ці, скажем, над гістарычнай Літвой, но Беларусь гэта частка гэтай Літвы, да? І яна сапраўды арыгінальна, яна сыходзіць са сваёй традыцыі, там зусім па-іншаму строіцца аргументацыя. Ну, дастаткова глыбокія тэксты. Ну, можам згадаць той же тэкст «Наша тутэйшасць», там, Канстанцыі Скірмунд, ды і многія іншыя. Ну, прынамсі, я нейкіх аналагаў, вот з іншага боку, ну, калі там супрацьпастаўляць краёўцу з заходнерусам, да, там вот такой рэфлексіі канкрэтна над беларускай гісторыяй, там вот над беларускай традыцыяй гістарычнай не было. І тое, што гэта развілася і было, ну, было вельмі жывым такім феноменам, да, хаця не вельмі працяглы перыяд, мне уяўляецца, ну, як бы вельмі важным нават зараз для таго, каб зразумець, да, што такое Беларусь. Але вот калі казаць больш шырока, там, не ведаю, для беларускай гістарыяграфіі, для беларускіх гісторыкаў, для вот вас асабіста, все-таки, ну, у чым важнасць гэтага феномена? Ну, вот, калі проста працягнуць гэту думку, да, што для літоўцаў краёвасць это была магчымасць паглядзець, якой магла быць іншая Літва, да, такая альтэрнатыўная Літва, а вот для беларусаў, то есть вот што дае? Для беларуса таксама тут можна гэты аспект убачыць. Гэта вот якая нацыя павінна быць? Палітычная нацыя ці такая нейкая вузка-вузка, вот паходжанне, мова, там, культура, толькі тыя беларусы. Таксама гэта размова, якая нацыя. Палітычная нацыя ці іншая. Я памятаю свае першыя выступы ў Беларусі, яшчэ там быў хіба яшчэ аспірантам нейкім быў, і калі казаў пра гэта, так найбольш проста вот гэты аспект цікавіў людзей, якія слухалі. Ну, там часта былі просто, ну, некая канферэнцыя, дзе прысутнічалі дзеячы там грамадскіх арганізацый, вот это найбольш гэта іх цікавіла. Для гістарыяграфіі гэта вельмі важна, зноў жа гэта, ну, вот, это просто пашырае, паглыбляе наша разуменне гэтых нацыянальных працэсаў усіх у Беларусі. Беларусь, оказывается, вельмі багатая вот на нацыянальную думку, на палітычную думку, пра гэта трэба казаць. І гэта так прываблівае. Бо адна сітуацыя, калі там вот читаеш, як это Антон Луцкевіч тлумачыць, і там на пачатку 90-х гадоў тлумачылі беларускі нацыянальны рух адраджэння, і калі вот уводзім ва ўсё гэта яшчэ краёвую ідэю, зусім па-іншаму мы гэта разумеем. Это просто багацце думкі, што прываблівае. Калі казаць пра тое, як паўплывала краёвасць вот, менавіта на беларускія рухі, на беларускую гісторыю, ну, толькі што магу прыгадаць, што Скірмунд вялікую ролю адыгрываў, вельмі значную ролю адыгрываў у змаганні за незалежнасць БНР. Такія абставіны, мы все ведаем, былі настолькі неспрыяльныя, што тут ніякі там герой бы не вырашыў гэтай праблемы. І ўнутры беларусаў былі свае там спрэчкі, і геапалітычная сітуацыя была такая, што не было... І грошай было мала. І грошай мала, ну, як заўсёды. І геапалітычная сітуацыя, што ніхто на Беларусь не ставіў. Немагчыма было знайсці нейкага саюзніка. Вот. Немцы проста гулялі з беларусай, проста падманвалі. Бо калі той же ўрад Рамана Скірмунта паўстаў, уже такі ўрад БНР, даволі моцны ўрад, які мог бы размаўляць з Еўропай, то менавіта немцы яго завалілі, хоць там выкарыстоўваючы сацыялістаў беларускіх і так далей, і так далей. То есть тут вот нейкія спробы былі, і спробы гэтыя паказваюць на той, што як, ну, вот, просто, ну, для мяне галоўнае хіба проста, што беларуская гісторыя, она такая вельмі багатая. І гэта краёвасць, ее трэба разумець, і можа не толькі адносна самой краёвай ідэі, а яна можа павінна разумецца неяк трохі шырэй, як пэўная трактоўка беларускага нацыянальнага руху.
Бо тут не выпадкова я казаў, што так беларусы актыўна ў гэтым удзельнічалі. Ну, нават прыгадаўшы той ось, пэўны лозунг, які на нашай ніве быў напісаны. Свайго не цурайся, чужому навучайся. Не было такога всех там, не, вот свое, чужому навучайся. Вот. И весь час это была такая позиция, и тут, то есть, и краевая идея уплывала на белорусов, и белорусам она была зразумелой, потому что это не была идея, что вот всех распихаем и будем будовать на своей земле, будем будовать свою тут. На этнографичной Беларуси, там, например, але з Вільні, конечно, будем будовать свою державу. Такий ексклюзивний проєкт, да? А Краёвасць это якраз таки был такі нейкі выхад на... Так, выхад за гэтыя рамкі, беларусы яшчэ спрабавалі выйсці за гэтыя рамкі, бо нават яшчэ у лютым 17-го года, не, у лютым, да, 17-го года, ну, то есть до самого конца, фактычна, да, напярэдаднейшае абвяшчэнне прызнання літоўскай незалежнасці беларусы ўвесь час спрабавалі вярнуць гэтыя кантакты з Літвой. І Роман Скірмунд, якога беларускія сацыялісты папракалі, чаму ён павінен быў пасля такого сакавіцкага з'езда 17-го года вызначыць межы Беларусі. І калі яго выкідалі з этого кіраўніцтва, адна з заўваг была, ён не вызначыў, а ён не хацеў іх вызначаць у рамках ось той Беларусі, і ён мысліў катэгорыі вот этой всёй гістарычнай Літвы з Беларусю. І это беларусам давала б шанс, я думаю, калі б такое нешта. Так, ну вот мне, до речі, падаецца, што цікавасць да гэтага феномену гэта вот не толькі як такая альтэрнатыўная Беларусь, якой яна могла быць іншая, калі б яна будавалася не толькі на этнаграфічнай этнічнай прыкмеце, але таксама вот гэта краёвая ідэя, гэта нейкі такі рэгіянальны праект, да? То есть вот калі беларуская дзяржава ўзнікла ў пачатку 90-х, узнікла пытанне, а як вот будзе выглядаць рэгіён, да? З кім мы мусім супрацоўнічаць, як развіваць стасункі з суседнімі краінамі. Ну і ясна, што адзін дамінуючы праект это было все будаваць з постсавецкай прасторы, з Расіі і гэтак далей, а вось гэта краёвая ідэя, гэта некая, ну, альтэрнатыва, да? Калі мы можам пазначыць контуры нейкай іншы рэгіён, які калі асноўнымі партнёрамі вот з'яўляюцца, скажем, там Літва, там Польша, Украіна, магчыма, Латвія. Ну, то есть тое, што так ці інакш звязана з традыцыяй і з досведам, да, існавання Вялікага княства літоўскага, да, спачатку, а потым от розных рухаў, якія ўзнікаюць на яго былой тэрыторыі. Тут, можа быць, не столькі было нейкай такой практычнай прагматыкі, не так шмат было такой прагматыкі, да, тому што, конечно, гэта вельмі мала адлюстроўвала рэальна геапалітычныя працэсы у рэгіёне. Ну, але як думка, это было вельмі так, ну, цікава і прываблена, асабліва вот у 90-е гады, у Так, ну, 90-е нулевые. гады, дарэчы, Андрэй, я нагадаю, была вельмі папулярная яшчэ канцэпцыя цэнтральна-ўсходняй Европы. Так, да. Вот якраз это вельмі добра впісвалася. впісвалася. Да, адзінкі самадастатковай, якая б, ну, мела ну, некую суб'ектнасць сваю, да, то есть палітычную там і міжнародную, так. І потым, калі там у 98-99 годзе Польша і Літва далучыліся да еўразвяза, то эта канцэпцыя проста... 2004, ну, трохі пазней. А да гэтага часу я памятаю, і на розных гістарычных канферэнцыях выплывала гэта вот ідэя, дзе межы цэнтральна-ўсходняй Европы, як іх акрэсліць. То есть, як асобны такі вось нейкі палітычны, геапалітычны суб'ект еўрапейскай гісторыі. Так, да. Ну, напэўна, асабліва это было актуальна да таго, як еўраатлантычная інтэграцыя відавочна правяла новую мяжу. Новую мяжу, так, і І рэзала этот вот, рэгіён. скажем, дыстанцыя паміж краінамі пачала пашырацца, а зараз уже пасля вайны яна просто робіцца такой вельмі шырокай, да? І мы бачым тут хутчэй дезінтэграцыю рэгіёна далейшую. З вашых пунктаў гледжання, якая мусіць быць роля краёвай ідэі у беларускай гісторыі? Ну, я маю на ўвазе той, як зараз трэба пісаць беларускую гісторыю. Ну, не ведаю, ці трэба пра гэта пісаць у беларускіх падручніках, напрыклад, да? Якое месца гэты рух можа заняць у беларускай
гістарыяграфіі можа быць у масавай свядомасці ці нацыянальнай ідэнтычнасці? Вось як это можна было б пазначыць? Ну, напэўна, то в падручніках школьных можна пра гэта згадаць, хоць, канешне, можа, там шмат месца не будзе гэта займаць. А ў гістарыяграфіі павінна гэта быць, павінна гэта існаваць і быць прадметам нейкіх дыскусій, ну, раз-пораз праводзіць нейкія канферэнцыі, вяртацца да гэтай ідэі, да абмеркавання яе. Таму што гэта, ну, зноў жа, тут гаворка не толькі пра чыста гістарычны аспект. Тут гаворка фактычна пра тое, як мы разумеем, што такое Беларусь, чым ёсць Беларусь, чым яна павінна быць. І ў гэтым сэнсе краёвая ідэя, яна, ну, не той, што она нейкая альтэрнатыва вось такому беларускаму нацыянальнаму праекту. Яна хутчэй, ну, нейкая прапанова паразважаць, якім гэты праект можа быць. І калі проста гэта ўсё выкінуць, сапраўды, вось проста взяць выкінуць, ну, на мою думку, сапраўды вы правы, што вельмі абеднее беларуская гісторыя ад этого. Вельмі абеднее і стане такой нейкай такой сваёй там мясцовай, тутэйшай, вясковай там вот. І проста расійскай, што, напэўна, яшчэ горш да, з перспектывы захавання беларускай вылезе, нацыі. што папросту, да. Бо краёвасць, сапраўды, гэта кантакты унутры рэгіёна, ну і то есть это кантакты з суседзямі блізкімі, не толькі кантакты, гэта спроба разам з імі нешта будаваць, што вельмі важна вось для Беларусі. Сёння, нават сённяшняя Беларусь, то есть, ну, сённяшняя Беларусь, это что-то цяжка пра яе казаць, канешне, што такое сённяшняя Беларусь, дзе яна, дзе яе больш тут, у Варшаве ці там і Менску там. Але ў кожным разе, вот, думаючы пра будучыню Беларусі, гэта краёвая ідэя будзе нейкім такім важным элементам у дыскусіі, у размове. Дзякуй вялікі. Гэта была няпростая гісторыя. Каментуйце, ставце лайкі і да сустрэчы.